Кніга прарока Ісаі, раздзел 64. О, каб разарваў ты нябёсы і сышоў, перад абліччам тваім горы абрушыліся б. Як агонь паліць вецце, і агонь выклікае кіпенне вады, каб даў пазнаць імя тваё ворагам сваім. Перад табою ўзрушыліся б народы, калі ўчыніш цуды, на якія мы не спадзяваліся. Сышоў ты, і перад табою абрушыліся горы. Ад вякоў не дайшло і вуха не чула, ані вока не аглядала па-за табой Бога, які б зрабіў столькі для тых, што спадзяюцца на яго. Выходзіш насустрач таму, хто радуецца, хто чыніць справядлівасць, і тым, якія ў дарогах тваіх памятаюць пра цябе. Вось жа ты загневаўся, а мы зграшылі. Не ўратуемся з імі ад веку. І мы сталіся як нячысты, усе мы, ды як брудная ануча, усе справядлівасці нашы. Мы ўсе павялі як ліст, а нашы няправасці панеслі нас, як вецер. Няма нікога, хто б прызываў бы імя тваё, хто падняўся б і прыхінуўся да цябе. Бо ты схаваў аблічча сваё ад нас і папусціў нас у рукі правіннасці нашай. А цяпер, Господзе, ты айцец наш, мы ж гліна, ты творца наш, мы ўсе творы рук тваіх. Не гневайся залішне, Господзе, і не май больш у памяці правіннасці. Глянь, вось, мы ўсе народ твой. Гарады святасці тваёй зрабіліся пустыняй, Сіён зрабіўся пустыняй, Єрусалім абязлюдзіў. Дом святасці тваёй і славы нашай, дзе хвалілі цябе бацькі нашы, пайшоў на спаленне агнём. Бо ўсе нашы спадзяванні абярнуліся ў руіны. Ці ж дзеля гэтага ўсяго ты будзеш стрымлівацца, Господзе? Ці ж будзеш маўчаць і прыгнятаць нас празмерна?